Захаванне гістарычнай спадчыны беларускіх навукоўцаў з'яўляецца адной з важных задач сучасных гісторыкаў. На гістарычным факультэце Беларускага дзяржаўнага універсітэта ўжо не ўпершыню праводзяцца мерапрыемствы, прысвечаныя памяці выбітных даследчыкаў. Так, 1 лістапада ў сценах факультэта прайшоў навукова-метадалагічны круглы стол, прысвечаны 150-годдзю з дня нараджэння Дмітрыя Івановича Даўгяла. У форуме, які меў назву «Актуальныя праблемы археаграфіі, крыніцазнаўства, архівазнаўства ў Беларусі», прынялі ўдзел вядучыя архівісты, археографы і гісторыкі краіны. Пры вітальным слове дэкан гістарычнага факультэта прафесар Александр Каханаўскі адзначыў, што навуковая спадчына Дмітрыя Івановича Даўгяла – гэта шлях першапраходца ў галіне археаграфіі і крыніцазнаўства. Удзельнікі форума ў сваіх дакладах абмеркавалі ўнёсак Дмітрыя Івановича ў айчынную гістарычную навуку, акрэслілі праблемы выкарыстання архіўных матэрыялаў розных часоў у якасці гістарычных крыніц. Круглы стол быў падрыхтаваны кафедрамі крыніцазнаўства і гісторыі Расіі ў супрацоўніцтве з Інстытутам гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі.